Ну, может быть, упэўненасць у тым, вера, упэўненасць у тым, што светлых людзей больш, чым цёмных. І зараз, калі я знаходжуся в эміграцыі, я зразумеў, што гэта сапраўды так і ёсць, і моя такая надзея перарасла ў упэўненасць у тое, што справядлівых, светлых, сумленных людзей больш на зямлі і больш іх сярод беларусаў. Ну, гэта працяг майго першага адказа. Мець веру ў тое, што добрых, светлых людзей больш на зямлі. І гэта справядлівая праца тым, чым яны займаюцца. Вось такое маё пажаданне наступным пакаленням творцаў.